Які важны закон мяняюць улады, пра што маўчыць Лукашенко і на што ён тлуста намякае багатаму госцю, а таксама чаму КДБ пачаў новую хвалю вобшукаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларусь чакаюць важныя змены ў заканадаўстве. Лукашенко хоча дазволіць замежным грамадзянам служыць у войску па кантракце. Вядома, што ў Савеце Рэспублікі ўжо прайшло пасяджэнне экспертнага савета, дзе абмеркавалі такія змены ў заканадаўстве аб вайсковай службе. Прычым плануецца, што замежнік зможа служыць як у арміі, так і ў войсках Міністэрства ўнутраных спраў. Адпаведны дакумент прадставіў начальнік генеральнага штаба Павел Муравейка. Законапраект прадугледжвае карэкціроўку цэлага шэрагу законаў і кодэксаў, каб стварыць легальную прававую базу для іншаземных кантрактнікаў. Цяпер гэтая сфера рэгулюецца строга, і паступіць на службу па кантракце могуць толькі грамадзяне Беларусі. Але новыя правілы азначаюць прынцыповую змену падыходаў да камплектавання беларускага войска. Праўда, незразумела, чаму гэтыя змены ўвогуле спатрэбіліся і чаму Лукашенко вырашыў даваць зброю замежнікам менавіта цяпер. Афіцыйна ж такую магчымасць прыцягнення замежнікаў у сілавыя структуры улады звязваюць з неабходнасцю ўмацавання нацыянальнай бяспекі. Загадкавыя падзеі адбываюцца ў Слуцку. У сацыяльных сетках людзі пішуць, што учора там упаў расійскі шахет. Улады ж пра гэта маўчаць, але і не абвяргаюць такія паведамленні. Тым часам вядома, што частку адной з вуліц перакрывалі, і там працавалі экстранныя службы. Але што там здарылася, і ці то сапраўды быў беспілотнік, ці нешта іншае, людзям ніхто не кажа. Паводле інфармацыі тэлеграм-канала «Беларусь з Амкадам», інцыдэнт адбыўся ў дзень у раёне вёскі Навадворцы, літаральна за пару кіламетраў ад Слуцка, непадалёк ад вуліцы Максіма Богдановича, якая і была пасля перакрытая. Пры гэтым з'явілася інфармацыя, што збіць маглі адразу два дроны. Другі нібыта упаў каля вёскі Лучнікі. Сёння Лукашенко сустрэўся з вядомым мільянерам і алігархам і тлуста намякнуў яму пра грошы. У Палацы Незалежнасці прайшла нечаканая сустрэча з бізнесменам Дмітрыем Мазепіным. Ён ураджанец Мінска, які пасля перабраўся ў Расію, дзе і зарабіў вялікія грошы. Цяпер Мазепіну належыць кампанія «Уралхім», якая з'яўляецца адным з найбуйнейшых вытворцаў азотных угнаенняў. Як вынікае са слоў Лукашэнкі, ідэю сустрэчы яму падкінуў прэм'ер-міністр Александр Турчын, і госцю адразу прамым тэкстам заявілі: «Ты чалавек багаты, а багаты павінен працаваць на сваю радзіму». Человек богатый и родину то должен знать где. Ну, я уже сказал, что богатый человек должен работать на свою родину. Поэтому мы бы хотели, это предложение нашего премьер-министра, подумать о перспективах нашего сотрудничества. Вот такой перспективный вопрос, который мы готовы обсудить. Прычым, калі Лукашенко пацікавіўся, дзе жыве маці Мазепіна, то гэта прагучала амаль што як пагроза. Мама живет по-прежнему в Минске здесь? Или ты ее свез в Москву? Не, она здесь живет, я у нее был сейчас. Она не должна никуда уехать, потому что, я знаю, люди в возрасте никогда Минск не оставят, и Беларусь в том числе. Это тихое, спокойное место для жизни. Сілавікі зноў пайшлі з ператрусамі і допытамі па ўсёй краіне. На гэты раз іх цікавяць выпускнікі Еўрапейскага гуманітарнага універсітэта, які месціцца ў Вільні, але дзе заўсёды вучылася шмат беларусаў. У красавіку лукашэнкаўцы абвясцілі ЕГУ экстрэмісцкай арганізацыяй. Сілавікі сцвярджалі, што крымінальная адказнасць можа пагражаць тым беларусам, якія працягнуць выкладаць ці вучыцца ва універсітэце пасля прызнання яго экстрэмісцкім. Пры гэтым у канале блізкім да Міністэрства адукацыі казалі, што за старыя дыпломы чапаць нікога не будуць. Каля 100 студэнтаў пасля гэтага пакінулі універсітэт, але цяпер сілавікі прыйшлі з допытамі і ператрусамі як да тых, хто цяпер вучыцца ў Літве, так і да былых студэнтаў, якія скончылі ЕГУ ажно некалькі гадоў таму. Праваабаронцам вядома пра мінімум 12 чалавек, да якіх завітавалі сілавікі. Аказалася, што па факце супрацоўніцтва з універсітэтам распачалі крымінальную справу, і цяпер улады пагражаюць крымінальным пераследам як самім студэнтам, так і іх бацькам, якія застаюцца ў Беларусі. Маўляў, калі іх дзеці не адлічацца, то крыміналкі завядуць на сваякоў. Вядома, што да бацькоў аднаго з выпускнікоў, якія пражываюць у буйным горадзе, прыйшлі два чалавекі і прадставіліся супрацоўнікамі КДБ. Ніякіх дакументаў
госці не паказалі, а імёны і прозвішчы называць адмовіліся. Бацькам адразу далі зразумець, што вобшук праводзіцца ў межах крымінальнай справы за супрацоўніцтва з экстрэмісцкім фарміраваннем. Прычынай стаў выпуск іх дзіцяці пасля навучання ў ЕГУ. Акрамя таго, сілавікі запатрабавалі, каб выпускнік даслаў ім копію дыплома ў электронным выглядзе. Паводле КДБ у такім выпадку малады чалавек нібыта пазбегне пакарання. А да жыхара Салігорскага раёна за каментарыі на адрас сілавікоў заляцеў узброены амап у поўнай экіпіроўцы. Затрымлівалі мужчыну паказальна. На апублікаваным міліцэйскім відэа бачныя найменш 5 сілавікоў са шчытамі і зброяй. На мужчыну завялі крымінальную справу за абразу прадстаўніка ўлады, а таксама правяраюць, ці нельга яго пакараць яшчэ за што-небудзь. Апальны беларускі экс-віцэ-прэм'ер 4-й год не можа прадаць свой катэдж у Драздах. Пры гэтым цану ён толькі паднімае. Гаворка ідзе пра асабняк Васіля Мацюшэўскага, старшыні праўлення банка Белвэб ды колішняга віцэ-прэм'ера ва ўрадзе Сергея Румаса. Яго эксклюзіўны катэдж у англійскім стылі вісіць на сайтах нерухомасці не першы год. Прычым спачатку дом прадаваўся за 1 мільён 200 тысяч даляраў па курсе, але цяпер за яго просяць ажно 1 мільён 800 тысяч. Таксама цікава, што Мацюшэўскі мае рэпутацыю піжона. Адпаведна, і дом у яго з прэтэнзіяй. Сціпласцю тут нават і не пахне. Вітражы і нават месцамі пазалота. Наконт таго, чаму Мацюшэўскі увогуле вырашыў развітацца з элітнай нерухомасцю, у банкаўскім асяроддзі ходзяць адразу некалькі версій. Па-першае, у 2022 годзе ён стаў фігурантам так званай справы банка Белвэб. Арыштоўвалі тады і самога Мацюшэўскага, і яго топ-менеджераў. У нейкі момант банкір увогуле пачаў хадзіць на допыты як на працу. Ні для каго не сакрэт, што у лукашэнкаўскай Беларусі практыкуюцца выплаты нанесенай шкоды ў 10-разовым памеры, каб спыніць крымінальны пераслед. І крыніцы нашай нівы адзначалі, што непрыемныя прыгоды сапраўды моцна выціснулі банкіра ў фінансавым плане. На выкуп сваіх супрацоўнікаў за кратаў Мацюшэўскаму нават прыйшлося браць вялікія грошы ў Ігара Шувалова, старшыні расійскага знешэканомбанка. Ну і па-другое, банкіры распавядалі, што Мацюшэўскі разыходзіўся з жонкай, а значыць, трэба было нешта набыць і ёй, і самому пераехаць. Так што, калі не ўсе, то значную частку фінансавых праблем мусіў пакрыць продаж катэджа ў элітным мінскім раёне. Праўда, пакуль што дом ніяк не прадаецца, але падобна банкіры былы першы намеснік кіраўніка ўрада не страчвае аптымізму. Зняволены напісаў Лукашэнку ліст з калоніі і моцна пра гэта пашкадаваў. Бізнесмен Сергей Ботвіч быў асуджаны ажно на 13 гадоў паводле нечаканых артыкулаў. Яго прызналі вінаватым у шпіянажы і агентурнай дзейнасці, але ніякіх падрабязнасцяў гэтай дзіўнай справы ўлады не агучылі, і суд прайшоў у закрытым рэжыме. Вядома толькі, што сам фігурант віны не прызнаў. Цяпер жа Ботвіч, якога праваабаронцы прызналі палітвязнем, сядзіць у калоніі нумар 22 пад Івацэвічамі, больш вядомай як воўчыя норы. Узімку ён напісаў ліст на імя Лукашэнкі, дзе распавёў, як высокапастаўленыя сілавікі яго шантажавалі, вымагалі грошы і падманам выманілі з Літвы ў Беларусь, пасля чаго ён апынуўся за кратамі. Сярод прозвішчаў, якія называў палітвязень, быў, напрыклад, кіраўнік Міністэрства надзвычайных сітуацый Вадзім Сіняўскі. Нейкім чынам вязень змог перадаць гэты ліст на волю, пасля чаго дакумент трапіў у медыа і падняў вялікі розгалас. Але ж па інфармацыі партала «Зеркала» лёс самога Ботвіча яго ліст толькі пагоршыў. Яму пастрожылі рэжым утрымання і перавялі з калоніі ў так званую крытку, прасцей кажучы, у турму, а таксама Ботвічу пагражалі новай справай і дадатковым тэрмінам за кратамі. Пакуль лукашэнкаўцы рыхтуюцца мяняць заканадаўства, расійскіх галабарэзаў і так сустракаюць у Беларусі як дарагіх гасцей. Забойцаў са стажам закідваюць дыпломамі і падзякамі, а таксама водзяць іх да моладзі, чаму дзівяцца і самі госці. Як высветліў партал «Зеркала», у Беларусь нядаўна прыязджалі 45-гадовы Александр Чыстаў і 43-гадовы Максім Капусцін, якія звязаныя з адыёзным батальёнам «Ахмат». Яны правялі сустрэчу з асацыяцыяй ветэранаў беларускага спецназа, дзе, цытата, правялі пазапланавыя заняткі па стратэгіі і тактыцы ва ўмовах населеных пунктаў з улікам сучасных рэалій. Затым жа гэтую парачку павезлі даваць навучальны майстар-клас па джиу-джитсу выхаванцам ваенна-патрыятычнага клуба.
Прычым таму, як іх сустракалі ў Беларусі, здзівіліся нават самі госці. Чыстаў шчыра напісаў у сацыяльных сетках, што пасля паездкі знаходзіцца ў эйфарыі. Маўляў, нават дома ў Расіі на яго глядзяць як на паўкрымінальнага элемента, а ў Беларусі прымаюць як роднага. Таксама Чыстаў апублікаваў фота ажно 4 падзяк, якія атрымаў у Беларусі ад Упраўлення адукацыі Ашмянскага раёна, Федэрацыі панкратыёна і змешаных адзінаборстваў ды мінскай сярэдняй школы нумар 72. Памерла Любоў Санкевіч, адна з самых вядомых беларускіх пенсіянерак. Жыхарка Баранавічаў праславілася пасля таго, як публічна прасіла прабачэння за тое, што галасавала за Лукашэнку. Яшчэ ў 2003 годзе Санкевіч трымала галадоўку пратэсту супраць звальнення з працы. Нашмат пазней, 22 чэрвеня 2017-га, жанчына была на пікеце салідарнасці ў Мінску, дзе публічна папрасіла прабачэння за тое, што ў 94 годзе галасавала за Аляксандра Лукашэнку. Любоў Санкевіч казала, што расчаравалася у Лукашэнку, бо яго словы ніяк не адпавядалі дзеянням. Бухгалтарка па прафесіі бачыла неадпаведнасці ў лічбах і эканамічных паказчыках, на што і звяртала ўвагу грамадства. Санкевіч расказвала пра выпадкі хабарніцтва ў родным горадзе і была назіральніцай на выбарах, гаворачы пра падтасоўкі і фальсіфікацыі вынікаў. Акрамя таго, яна ўваходзіла ў грамадзянскую ініцыятыву супраць беззаконня ў судах і пракуратуры ды ладзіла пікеты як у Бабруйску, так і ў Мінску. Цікавы яшчэ і такі момант. Сын Любові Санкевіч хадзіў у адзін клас з сынам Лідзіі Ярмошынай, і аднойчы Санкевіч звярнулася да кіраўнічкі цэнтр выбаркама па юрыдычную дапамогу, але Ярмошына ёй адмовіла. У Барысаве шпіталізавалі адразу 28 дашкольнікаў. Ва ўсіх былі сімптомы кішачнай інфекцыі, млоснасць і ваніты. На дадзены момант стан пацярпелых медыкі ацэньваюць як задавальняючы, але дзе патруціліся малыя, пакуль невядома. Сёння сітуацыя стабільная і больш хворых няма, але ў горадзе працуюць спецыялісты. У цэнтры Мінска заўважылі шалёны рой мух. У каментарыях карыстальнікі адразу пачалі іранізаваць, звязваючы здарэнне з карамі егіпецкімі. Але сапраўдная прычына такой анамаліі зусім іншая. Выявілася, што зараз перыяд цвіцення барбарысу, і расліна выдзяляе спецыфічны сладкавата-гніласны пах, які працуе як магніт для мух. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.